Новы фонтан на Савецкай зусім не падобны да таго, які быў пабудаваны тут у 80-е гады мінулага стагоддзя. З былым яго звязвае хіба што толькі адрас. Новы аб'ект ужо зусім хутка прадстане ва ўсёй красе. Будаўнічыя работы набліжаюцца да завяршэння, вядуцца пусканаладачныя. Конечно, очень много сделано. То, что под землей, на данный момент не видно. Работает около 60 человек. Заканчивается строительно-монтажные работы. Убирается мусор, где-то подгоняется что-то. И параллельно идет наладка самого фонтана. Наладка музыки, наладка света, наладка воды. Новы арт-аб'ект збудавання унікальнае. У Брэсцкай вобласці аналагаў яму няма. Фонтан будзе інтэрактыўным. Ён створыць сапраўдную святочную атмасферу для ўсіх, хто завітае на яго пляцоўку і парадуе гульню святла, гуку і вады. Літаральна на днях з'явіцца тут і рэкрэацыйная зона з газонам. Пазней расчыніць свае дзверы кафэ, з даху якога таксама каскадам будзе падаць вада. У праекце архітэктару таксама значыцца карта сярэднявечнага Брэста, якая будзе прымыкаць да чашы фонтана. Магчыма, яна з'явіцца с тягом часу. Жыхары города уже давно ў чаканні нового фонтана. Еще одно очередное яркое пятно, так сказать, в истории нашего города. Почему нет? Тут уже давно требовался этот ремонт и что-то новенькое. Еще одно очень хорошее место, где каждый брестчанин и гость может отдохнуть. Здесь, по сути, очень много людей ходит, и всем очень будет нравиться, где посидеть тоже, где посмотреть. Это украсит очень. На наступным тыдні фонтан пройдзе канчатковае выпрабаванне, а ўжо 26 ліпеня о 9 гадзіне вечара новы арт-аб'ект афіцыйна запусцяць. Ён стане добрым падарункам гораду да тысячагоддзя. Ганна Буйкевіч, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».